С тобою быть хочу, о Иисус мой, с тобою мне легче крыш неси свой. На тебе вдячный спев я посылаю свой, с тобою быть хочу, о Господи мой. На тебе вдячный спев я посылаю свой, с тобою быть хочу, о Господи мой. С тобою быть хочу у кожний день, і за тобою йти в стяжній биті. Твою присутність чуть, дай мне душі моей, з тобою быть хочу, о Господи мой. Твою присутність чуть, дай мне душі моей, з тобою быть хочу, о Господи мой. Твою присутність чуть, дай мне душі моей, з тобою быть хочу, о Господи мой. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Збираемся на недельную святую мшу, прагнем просить у Бога допомоги у наших слабостях. Ахвяра святої мши складається за душі, які терпять у чистці. А каб мы могли годно скласти на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами.
помолімся. Боже, Ти хочеш перебувати у серцях праведних і щирих. Учини, каб мы, дякуючи Твоей ласце, стали годным месцем Твоего пробывания. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан. Проклятий муж, який сподіється на чоловіка і у тілі бачить свою силу, а серце своє одворочує від Пана. Ён будзе, як ядловець у степі, не ўбачыць, калі прыйдзе шчасце, але будзе жыць у высохлых месцах на пустыні, на салёнай і безлюднай зямлі. Благословлений чалавек, які спадзяецца на Пана, і надзея якога Пан. Ён будзе як дрэва, пасаджанае над вадою, што пускае карэнне сваё над потокам. Калі настане спёка, яно не баіцца, і лісце яго застаецца зялёным. І ў год засухі яно не будзе хвалявацца і не перастане прыносіць плён. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який не ходить заради безбожних і не взиходить на шлях грешних, і між насмешників не засядає, але у законі Пана його насолода, над ним розважає удень і вночі. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Ён будзе, як древо посаджене каля водного потоку, якое плод приносить у свой час. І листя його не вяне, а все, що ён чинить, йому удається. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Не такий льос безбожних, яны, як мякіна, що вітер розносить. Повідає Пан шлях справедливих, а дорога безбожних загине. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, калі прапаведваюць, што Христос воскрес з мёртвых, то чаму некаторыя з вас кажуць, быццам няма ўваскрашэння мёртвых? Бо калі мёртвыя не ўскрасаюць, то і Христос не ўваскрос. А калі Христос не ўваскрос, то вера ваша марная, і вы далей у грахах вашых. Тады загінулі і памерлыя ў Христе, і калі мы спадзяёмся на Христа толькі ў гэтым жыцці, то мы самыя няшчасныя сярод людзей. Але цяпер Христос уваскрос з мёртвых, першанец сярод тых, якія заснулі. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя,
з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus zszedł z 12 unis i stał na równinie. I był tam wielki natłup uczniów Jagonych i wielkie mnóstwo ludzi z Judei i Jeruzalema, z uzbieżnych okolic Tyra i Sidona. Wtedy on uzniał w oczy swoje na uczniów swoich i skazał: Szczęśliwy ubogie duchem, bo wasze jest władarstwo Boże. Szczęśliwy, jakie teraz голодаете, bo nasyceni będziecie. Szczęśliwy, jakie teraz płaczecie, bo śmiejаться będziecie. Szczęśliwy wy, kiedy już nienawidzieć was ludzi i kiedy odrynuć was i będą znieważać i za Syna Człowieczego odkinuć imię wasze jak zło. Radujcie się w той dzień i weselicie się, bo wielka jest nagroda wasza u niebie. Bo tak поступали z prorokami ojcy ichnie. Ale горе вам богатые, бо ви вже отримали своє сутешення. Горе вам, які тепер ситые, бо голодать будете. Горе вам, які тепер смієтеся, бо смутковать і плакать будете. Горе вам, коли все люди будуть добре казать про вас, бо так поступали з фальшивими пророками ojcy ichnie. Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Сённяшняе Евангелие говорит нам, что сапраўднае счастье, сапраўднае благословление заключается во усведомлении того, что мы все любимые дети Небесного Отца, и что мы по-сапраўднаму з'яўляемся счастливыми только тады, коли умеем своим счастьем, своими благословлениями делиться с іншими, так, как это робил Иисус. У сённяшнім Евангелии Иисус вучыць своих вучняў парадоксальным благословлением галечы, голоду, смутку и пераследу. Счастливые, бедные, голодные, плачучие, яких ненавидят, одрынутые, ображенные и осудженные. И можно сказать, что у такой бедности, у непривязанности до материальных доброт, коли у нас так атрымліваецца, мы можем заўважыць, что ўсё так па-сапраўднаму залежыць ад Бога. У голадзе, нават не толькі у тым голадзе, які можа нас напаткаць без нашай волі, але ў добравольным голадзе, у посце мы можам распазнаць Божий провід і навучыцца не задавальняць усе свае праблемы, усе свае патрэбы адразу, імгненна. У смутку за свае грахі мы знаходзім прымірэнне з Богам, а падчас пераследу з-за нянавісці да Бога, калі нас за гэта пераследуюць, мы можам гераічным спосабам праявіць сваю вернасць Богу. Благаслаўленні гэтыя, якія з'яўляюцца часткай так званага казання на раўніне. У Лукі гэта казанне на раўніне, у Мацвея казанне на гары. Казанне на гары – это 8 благаслаўленняў. У Лукі мы бачым крыгу іншую іх версію. Гэтае благаслаўленне, гэтае грэцкае слово «макаріой», благаслаўлёнае, перакладаецца у нашым сучасным перакладзе як «шчаслівыя». І вось шчаслівыя тыя, хто знаходзіць сябе ў пакорлівай бескарыслівасці і спагадзе, шчодрым дзяленні нашым шчасцем з патрабуючымі. Куды мы часто идем шукать счастье? Может быть, у кинотеатр, у парк атракционов, у бассейн, например, у гандлёвый центр, у добрую кавярню, на футбольное поле, при телевизоры. Это все могут быть добрые речи,
Але Нагорная пропаведь з Евангелия паводле Мацвея і пропаведь на раўніне з Евангелия паводле Лукі гавораць нам пра тое, што Езус хоча нам паказаць іншае, больш трывалае, вечнае шчасце. Езус кажа, што мы можам знайсці шчасце такімі спосабамі, пра якія часамі не задумваліся. Бог дае нам запаведзі як такую агароджу. Не каб нас абмежаваць, але каб, выйшаўшы за гэтую агароджу, мы не трапілі ў бяду, не прыйшлі ў пастку злога духа. Але ўнутры гэтай агароджы ў нас ёсць вялікае поле, вялікая сфера для крэатыўнасці. Касцёл жа не кажа нам, ці пан Бог, што сёння ты там апрані такую вопратку, ты выберы такую ці іншую прафесію, заплануй так ці па-іншаму свой дзень. Бог шануе нашу свабоду, ставіць гэтыя агароджы у якасці запаведзей, а благаслаўленне, якія мы чулі, гэта тое, што яшчэ больш унутры гэтай агароджы падштурхоўвае нас выбіраць дарогу жыцця, дарогу святла. Ёсць такі старажытны хрысціянскі твор, які называецца «Дзідахе», навука 12 апосталаў, які ў першым стагоддзі пасля Хрыста быў напісаны для таго, каб новым хрысціянам расказваць, як у якасці катэхізіса, пра хрысціянскую дактрыну. І вось у гэтым творы сказана, што ў жыцці ёсць толькі два шляхі. Адзін шлях жыцця і другі смерці, і паміж імі вялікая розніца. Дарога жыцця – гэта дарога за Езусам, дарога благаслаўленняў, дарога любові да служэння Богу і нашым братам і сёстрам. Яна вядзе да вечнага жыцця. А іншы шлях – гэта шлях смерці, гэта шлях эгацэнтрычнасці, пакланення сабе, амаральнасці, паблажлівасці і неадкладнага самазадавальнення. Гэта дарога вядзе да смерці і да пекла. І злы дух хоча, каб мы ішлі гэтай дарогай. Калі Бог шануе нашу свабоду, нікога не прымушае, толькі прапануе ісці дарогай жыцця, то злы дух – гэта той, хто нашу свабоду не шануе. Бо ён чалавека як бы падштурхоўвае трапіць у залежнасць, напрыклад, ад нейкіх шкодных звычак, ад абгавораў, ад грашэй, ад нейкіх людзей. Гэта той, хто, наадварот, хоча звузіць гэты наш выбар і пазбаўляе нас свабоднай волі. Грэх робіць нас не столькі вінаватымі, колькі нешчаслівымі. І таму будзем жа выбіраць тую дарогу, якая з'яўляецца дарогай благаслаўленняў і вечнага жыцця. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога.
Дзякуючы Богу за яго дабрыню, узнесем да яго праз пасрэдніцтва Езуса Христа нашыя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб усіх людзей ён давёў да святла Божай праўды. Цябе просім. Молимся за біскупаў усяго свету, каб яны верна абаранялі даручанае ім вучэнне Христа. Цябе просім. Молимся за народы, якія церпяць ад унутраных канфліктаў, каб яны знайшлі духоўныя сілы для дасягнення сапраўднага паяднання. Цябе просім. Молимся за людзей, якія не прызнаюць Божых запаведзяў, каб яны распазналі ў іх мудрасць Айца, які іх любіць. Цябе просім. Молимся за тых, хто трапіў у алкагольную залежнасць, каб яны знайшлі сілы, патрэбныя для распачацця новага жыцця. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб мы умелі дзяліцца радасцю і спакоем, якімі нас адорвае Бог. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы за душы, якія церпяць у чыстцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш Стварыцель, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы былі годныя сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Христа, Пана нашага. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Откриєм в серці на подих духа, каб кожний з вірой мог Бога послухать. Открий в серці на подих духа, каб кожний з вірой мог Бога послухать. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Просим Тебя, милосердный Боже, нехай эта ахвяра нас очистить и обновить, и забеспечить вечную узнагороду тым, кто выконывает Твою волю, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. У гору серце подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча Усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо, маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, полныя хвали Твоей, гласа на новых жилях, благословленный той, кто
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерці ў воскресенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя,
дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наše, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты пайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Яны елі і насыціліся, Пан заспакоіў і голад і не падмануў іх чаканняў. Прадзіўная хвала, магутнасць да
тому, что Твое я дитя, дитя Твое я, Отче. Молимся. Узмоцненные даром Евхаристичным, просим Тебе, Боже, каб мы заўсёды прагнули гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Христа Пана нашага. Амин. Святый Архангеле Михале, А Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які нас у душа снують по світі. присядьте, паслухаем аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі ў суботу адзначаем свята святой катедры, свята катедры святого Петра Апостала, святая імша ў Стоўбцах, і у панядзелак і чацвер будзе толькі раніцай о 9 гадзіне, у аўторак толькі вечарам о 18, у сераду і пятніцу і раніцай у 9 і вечарам у 18 гадзін. У суботу імша раніцай у 9 гадзін і вечарам о 19. У 18 гадзін у гэтую суботу абавязкова трэба, каб кандыдаты да сакраменту біжмавання прыйшлі ў касцёл у суботу ў 18. Нават тыя, хто на занятках удзельнічаў праз інтэрнэт, прыйсці трэба, бо у нас будзе рэпетыцыя нашага свята. Само біжмаванне будзе ўдзелена 2 сакавіка біскупам Андрэем Зноска. І вось, каб мы там біскупа не перавярнулі падчас імшы, трэба парэпеціраваць нам у суботу ў 6 гадзін. Вось, да 2 сакавіка кандыдаты да біжмавання прыступіце да споведзі у любы дзень у любым касцёле. Нядзелю імша, як заўсёды, ў 11 гадзін і ў 18. Дзякуем за ахвяраванні на касцёл. На гэтым тыдні пастырскія наведванні адбываюцца такім чынам. У сераду я наведаю дамы нумар 2, 4, 4А, 6, 8 па вуліцы Энгельса, дамы нумар 4, 5, 10 па вуліцы Калініна, дом нумар 11 па вуліцы Царука. У чацвер, пятніцу і суботу каляда будзе адбывацца ў Новым Свержні. Ксёндз Ігар мае намер пабываць з пастырскімі наведваннямі ў панядзелак у Заямным і Сцяцках. У аўторак ён паедзе ў Мікалаіўшчыну, у сераду яго чакаюць вуліцы і завулак Варашылава, вуліца Зялёная, вуліцы і завулак Лугавыя. У чацвер і пятніцу, тут так напісана, будзе ў любімым мікрараёне за возерам. Парадак, як вырашыць пані Данута. Перад наведваннямі вам будуць тэлефанаваць, калі пра кагосьці забыліся, самі патэлефануйце, альбо звярніцеся у ларок ці пішыце ў парафіяльным чаце ў вайберы. Хто хоча прысвяціць сям'ю найсвяцейшаму сэрцу Езуса, просім папярэдзіць падчас тэлефоннага званка. У ларку ёсць малітоўнік «Ойча наш», настольныя крыжыкі, абразы, свечкі, ружанцы і іншыя. Ёсць ужо новы студзеньска-лютаўскі нумар часопіса «Аве Марія», які прысвечаны юбілейнаму 2025 году, які папа Францішак абвесціў пад дэвізам «Пілігрымы надзеі». У гэтым часопісе ёсць артыкул ксяндза Андрэя Рылкі «У чым сутнасць юбілейнага году і як яго найбольш плённа перажыць». Ксёндз Юрый Дрозд прапануе чытачам экскурс у мінуўшчыну і падрабязна распавядае пра тое, як юбілейныя гады святкаваліся ў даўнейшыя часы. Захочваю набіваць новы нумар часопіса «Аве Марія». Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с духом твоим.
вас благословите стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокои Христа. Дякуєм Пану Богу. Поміяне наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Поміяне наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Поміяне наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сирот братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвещаючи Слово Твое і уделяючи святые сакраменти. Одари ласки хвали алтара слугу Твоего, отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Ангел панський звістував